Больш за 800 гектараў зямлі ўключана ў сельгасабарот пасля зносу безгаспадарнага жылля за апошнія два гады ў Магілёўскай вобласці. Толькі сёлета ў першым квартале ўспахалі 33 гектара на месца, дзе былі пакінутыя надзелы. Да прыкладу, ў Крычаўскім раёне ў работы па наведзенні парадку на тэрыторыях, дзе раней стаялі дамы, далучаюцца мясцовыя жыхары. Амаль разбураная хата, хмызняк і пустазелля. Такі ўчастак, зразумела, не ўпрыгожваў аграгарадок Бацвінаўка Крычаўскага раёна. Кажуць, вяскоўцы хутка адгукнуліся на просьбу сельсавета дапамагчы прыбраць тэрыторыю пасля зносу хаты. Конечно, люди возмущались, что посреди такой деревни улицы стоит такой ветхий дом. Всякое же может произойти было. И жара, и дети все же гуляют, да, могло бы что-то случиться. Но мы увидим быстренько, как все это убираем. Наводзім парядак. У сельсавеце кажуць, у гэтага дома было аж 10 спадчыннікаў. Ніхто з іх пасля смерці гаспадароў сюды не прыязджаў. Доўгі час спатрэбіўся, каб іх адшукаць і атрымаць дазвол на знос дому. Гэта абавязковая працэдура. Дали добро, и мы начали вести эту работу. Значит, в основном мы проводим эту работу хозспособом. Договариваемся с колхозами, с СПК. Значит, в зимний период особенно. Все фермы, все комплексы сейчас перешли на местные виды топлива. И покупать дороговато все-таки. Дрова в лесничестве. Мы договариваемся, значит, они убирают, забирают это все на дрова. Работаем по наследникам сразу, а потом уже начинаем работать. Думать, как его снести и благоустроить это место, на котором стоит этот дом. Что касается за прошлый год, за 2016 год, то снесли мы таких домов по сельской местности более 70. На этот, на текущий год планируем аналогично снести порядка 90 вот таких домов. Гэты участок у центры агроградка. Магчыма, тут побудуюць новы дом для молодой сям'і. А вось у маленькіх вёсках пасля зносу дома тэрыторыю запахваюць гаспадаркі. Так, за апошнія два гады у Магілёўскай вобласці у сельгасабарот уключана больш за 800 гектараў зямлі. Таццяна Сергейчык, Віталь Алексеенко, Навіны рэгіёна.